Прывітанне ўсім, маё імя Багуслав. Ведаеце, у кожнага сваё хобі. Адны людзі абажаюць спорт, другія разбіраюцца ў музыцы, а маё хобі гэта кіно. Вось я і вырашыў стварыць канал, дзе буду рабіць агляды, буду крытыкаваць і высказваць сваё меркаванне наконт самых знакамітых фільмаў. Я ведаю, што падобных каналаў на ютубе шмат, але ў майго ёсць пару адрозненняў. Звычайна людзі робяць агляды пра свежыя, новыя фільмы. А я ж буду рабіць пра адносна старыя, якія ўжыліся ў культуру, якія любяць і дзеці, і дарослыя. У асноўным гэта заходнія блокбастеры, пачынаючы з 75-го года, калі быў засняты фільм, які стварыў слова блокбастер. Гэта фільм «Сківіцы», і заканчваючы 95-м. За гэты перыяд, за гэтыя 20 год, было заснята нямала цікавых фільмаў, аб якіх можна пагаварыць. Але калі яны маюць прадаўжэнні або рэмейкі, якія былі зроблены ў наш час, ці то ўдалыя або няўдалыя, я буду, канешне, гаварыць і аб іх. І, разумеецца, я буду старацца рабіць гэта гумарыстычна. У мяне склаўся немалы спіс фільмаў для аглядаў, але вы ўсё роўна можаце пісаць у каментарах, аб якіх фільмах вы бы хацелі паслухаць. І так, канешне, яшчэ адно адрозненне, якое вы заўважылі. Гэта беларуская мова. Спытайцеся чаму? Ну, во-першых, таму, што я беларус. А па-другое, я лічу, што ў беларусаў павінен быць падобны канал, па якому можна было б адразу сказаць, што ён беларускі. Ну і, канешне, для развіцця мовы, бо яенае становішча ў краіне жадае чакаць лепшага. З-за гэтага я не разлічваю на вялікую аўдыторыю, але ўсё ж паспрабаваць трэба. І калі вам будзе нешта незразумела, унізе пераклад на англійскую.